1 лютага змяніліся крытэрыі, па якіх становішча дзяцей могуць прызнаць сацыяльна небяспечным. Адпаведнае палажэнне зацверджана пастановай Савета міністраў. Гэтай тэме была прысвечана відэанарада, якая прайшла пад кіраўніцтвам намесніка старшыні гомельскага аблвыканкама Уладзіміра Прывалава. Дакумент рэгламентуе парадак выяўлення дзяцей, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы, правядзення сацыяльнага расследавання і прыняцце рашэння аб тым, што дзеці маюць патрэбу ў суправаджэнні. Колькасць крытэрыяў і паказчыкаў сацыяльна небяспечнага становішча скарацілася і прыведзена ў адпаведнасць з кодэксам аб шлюбе і сям'і. Сярод галоўных невыкананне бацькамі асноўных жыццёвых патрэбаў дзіцяці. Гэта, напрыклад, пакіданне без ежы, перашкода атрымання базавай адукацыі, сістэматычнае невыкананне медыцынскіх рэкамендацый, што пагражае жыццю альбо здароўю дзіцяці. Сюды ж аднесена незабеспячэнне бацькамі нагляду за паводзінамі дзіцяці, з прычыны чаго сын альбо дачка здзяйсняюць правапарушэнні. Крытэрыям таксама будзе лічыцца вядзенне бацькамі амаральнага ладу жыцця, злоўжыванне сваімі правамі, жорсткае выходжанне з дзецьмі. Отныне прыняцце рашэння аб адабранні дзяцей сейчас будет прынімаць не педсавет і не савет профілактыкі па безнадзорнасці і правонарушэння дзяцей пры школе, а эту функцыю будет выполняць каардынацыйны савет пры раённых исполнительных комитетах, что позволит избежать, конечно, субъективизм. Второй большой плюс это в том, что это постановление Совета министров, а это значит контроль за, а не Министерство образования, контроль за осуществлением данной деятельности будет осуществляться на самом высоком уровне и, конечно же, через районные исполнительные комитеты. Летась у Гомельской области социально небеспечным признано становище амаль 4800 детей.